кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У Евхаристії сишов до нас, іди насустрач, Йон збавця наш, вибавить з вічної темри ночей. Іди, іди хутчей. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу уратуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Владар небесный, Ты свету збавление, покируй нас грешных, каб жили сумленно. Ты кируй, Езу нас, Владар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. Ты кируй, Езу нас, Владар, Збавца наш, повек вечный час, Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні у літургії Костьола переживаємо свята Єсуса Христа, найвищого і вічного святара. Святара, який був досконалий, який свайго життя склав найдосконалішую ахвяру дзеля нашага збаўлення. Праслаўляем Бога за дар Яго збаўлення, якое Ён рэалізаваў для кожнага з нас праз святарскае служэнне і ахвяру Єсуса Христа. Святая мша, у якой мы сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана у інтэнцыі памерлых. Божай міласэрнасці будзем даручаць
памерлую Галену Буйноўскую, а таксама памерлую Станіслава Здзісла. Будзем прасіць для тых памерлых абласку вечнага жыцця ў нябесным валадарстве, даравання грахоў і правінаў. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты дзеля славы сваёй, дзеля збаўлення чалавецтва, паставіў Хрыста найвышэйшым святаром навекі. Дай, каб народ, які ён набыў Табе сваёй крывёю, з удзелу ў харыстычнай ахвяры атрымаў моц яго крыжа і з мёртвых паўстання, які з Табою жыве і валадарыць у еднасцю Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне паслання да габрэяў. Кожны святар штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Христус, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены, як падножжа ног ягоных. Бо Ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі асвячаных. Пра гэта сведчыць нам і Дух Святы, бо сказана: «Вось запавет, які ўстанаўлю з імі пасля гэтых дзён, кажа Пан, укладу законы мае ў іхнія сэрцы
і запішу іх у розуме іхнім, а грахоў і беззаконняў іх больш не ўспомню. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там уже няма ахвяры за іх. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Ти святар навіки, на узор Мельхізедека. Ти святар навіки, на узор Мельхізедека. Пан сказав моєму пану, сядай праворуч мяне, пакуль не пакладу ворагаў тваіх да падножжа твайго. Ты святар навеки, на узор Мельхізедека. Жазло силы твоей спашле пан Сиону, будешь валадарить сярод ворогов твоих. Ты святар навеки, на узор Мельхізедека. С тобою панаванне ў дзень твоей моцы ў бляску святости, зулоння перед світаннем нарадзіў цябе. Пан прысягнуў і не пашкадуе, ты святар навеки, на узор Мельхізедека. Ты святар навеки, на узор Мельхізедека. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Для нас Христос прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табе, Пане. І калі яны елі, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, ламаў і даваў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І, ўзяўшы келіх, падзякаваў і даў ім, і пілі з яго ўсе, і сказаў ім: «Гэта мая кроў запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, што ўжо не буду піць ад плоду вінаграднай лазы да таго дня, калі буду піць яго новым у валадарстве Божым». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядзем на хвіліначку. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара, як ужо на ўступе сказаў, гэта свята удзячнасці Богу за святарскую місію Езуса Хрыста. Бо святар – гэта той, хто складае ахвяры. Святары Старога Запавету – то былі тыя людзі, якія прыносілі і складалі Богу ахвяры. Таксама, напэўна, святарства Езуса Хрыста, яно было зусім іншым, таму што Ён стаў не толькі святаром, але і прынёс самого сябе ў ахвяру. Як учытаем у адной з прэфацый, стаў святаром, ахвярнікам і ахвярай. Ён склаў гэтую найдасканалейшую ахвяру, якая была збаўленнем кожнага чалавека. Таксама ён запачаткаваў новы від служэння святарскага.
Таму што сучасны святар новага запавету не складае ахвяры, як гэта было раней. Ён складае адну найдасканалейшую ахвяру, якой ёсць Езус Христос. Таму сённяшняе свята, напэўна, у якімсьці сэнсе сугучнае з Вялікім Чацвяргом, калі мы святкуем дзень устанаўлення Найсвяцейшай Эўхарыстыі, бо менавіта гэта ахвяра новага запавету. Ахвяра найдасканалейшая, якую складаюць святары. І у сучаснасці жыццё святара неразрыўна звязана з служэннем эўхарыстычным, ахвярай, бо гэта менавіта тое, што адрознівае святара ад звыклага чалавека. Тое, што святар можа у асобе Хрыста прамаўляць і перамяняць хлеб і віно ў цела і кроў Езуса Хрыста. Няхай сённяшняе свята будзе святам нашай удзячнасці Пану Богу, няхай будзе святам удзячнасці Езусу Хрысту за ягонае ахвярнае святарскае служэнне, за ахвяру яго жыцця і за збаўленне кожнага з нас. Няхай таксама будзе аказай да таго, каб яшчэ раз дакрануцца і нанова адкрыць для сябе таямніцу прысутнасці Езуса Хрыста у эўхарыстычнай ахвяры. Адкрыць яе як не толькі прысутнасць Бога, але ў першую чаргу як духоўную ежу, якая павінна умацоўваць нас на шляху да збаўлення. Амен. Просім Айца Усімагутнага, каб увесь свет, каб на ўвесь свет праліліся струмені Яго ласкі. Молімся за святы касцёл, каб, кормячыся целам і крывёй Хрыста, ён узрастаў у святасці. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб у святой камуніі яны знайшлі шчасце, якога не можа даць свет. Цябе просім. Молімся за адзінокіх людзей, каб у Хрысце эўхарыстычным яны знайшлі спадарожніка жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых у гэтай святой імшы, у асаблівы спосаб за памерлую Галену Буйноўскага, Станіслава, Здзіслава, каб яны разам з Хрыстом мелі ўдзел у нябеснай гасціне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за грэшнікаў, каб праз пакаянне, навяртанне яны аднавілі сувязь з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб удзел у святой імшы асвячаў нашае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай малітвы Твайго люду, які корміцца целам і крывёй Твайго Сына Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Амен. Ён ішоў спякотны дзень па пылу камянях. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў, схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу, так як ты. Настаўнік, навокал людзі і любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты. Настаўнік, знясу ўсё, калі са мной заўсёды,
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу Хвалу ім'я ім'я Свого. Свайго, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах. Бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серця. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пажадаў, каб навекі трывала памяць збаўленнай ахвяры крыжа, і таму, калі спажываў з апосталамі апошнюю вячэру, Табе аддаў сябе самого, як беззаганнае ягнё, як дасканалую мілую Табе ахвяру праслаўлення. Гэтым вялікім сакраментам ты ўмацоўваеш і асвячаеш сваіх верных, каб увесь чалавечы род, які жыве на адной зямлі, быў асветлены адною верою, з'яднаны адной любоўю. Мы прыступаем да эўхарыстычнага стала, каб напоўненыя Тваёй ласкай маглі стаць падобнымі да Хрыста, які прабывае ў нябеснай славе. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Гелену, Станіслава, Здзіслава і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго,
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твое валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы ў шляху да неба силы мели. Ты манной стал вандроўнікам голодным, для тых, што вечна быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославлены паўсюдным касцёлам, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало.
радуются люди, соспела нива, пахни свежим хлебом, хай алтаром земля вся наша буде, а хліб комуніяй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный вечно. Бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, коли мы зробим, что ты загадал нам. Что ж без тебе учинить мы можем, Пане, бо ты для нас життя і сподівання. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Молимся. Просим Тебе, Пане, праз удзелу гэтай ахвяры, якую Сын Твой наказаў складаць на ўспамін пра Яго. Учыні нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Тройца, Одиный Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности,
молися за нас. Маті ласки Божої, Маті надії, молися за нас. Маті пречистая, Маті беззаганная, молися за нас. Маті непорушная, Маті невинная, молися за нас. Маті наймилейшая, Маті найцудовнейшая, молися за нас. Маті доброї ради, Маті Створителя, молися за нас. Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молись. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Зорка ранішняя, оздоровление хворых, молися за нас. Брама небесная, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семьев, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи свету,
Вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, тратить моц старое право, бо ўжо вы заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в Найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, які быў забіты за нас, як ягня, каб мы маглі глядаць Яго ў вечнай хвале, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Славлю Пана,
сакраменте, о хлебе наживы, у сакраменте славлю Пана у кожним моменте, о хлебе наживы, у сакраменте, о хлебе наживы, у сакраменте славлю Пана у кожним моменте, о хлебе наживы, у сакраменте, о хлебе наживы, у сакраменте. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Ойче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Ойче, Боже мой. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Амен. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший